Першы музей, у якім я натуральна плакаў, нечакана знаходзіцца ў Польшчы, у горадзе Гданьску і прысвечаны руху польскай салідарнасці. Безумоўна, ён фантастычна пабудаваны і рэалізаваны тэхнічна таксама фантастычна, але не гэта так адчуліла мяне. Па-першае, натуральна зайздрасць белая, можна сказаць, не злая ні ў якім выпадку. Маўляў, палякі разабраліся і вырашылі все свае праблемы з камунізмам, амаль все свае праблемы з камунізмам у 1989 годзе. А мы да гэтага часу, на жаль, не можам. Па-другое, натуральнае захапленне іх еднасцю, павагай да сцяга мовы сваёй краіны. Не вычварэнскае, такое, як у нас, калі любоў да радзімы, гэта абавязкова раўно любові да дзяржавы, а такім больш чалавечым. Карацей, мы канал «Заглянем сонца». Давайте сёння паразмаўляем пра тое, як палякі вызваліліся ад саўка і заклалі базіс для краіны, чыя эканоміка сёння ўваходзіць у сусветны топ. Паехалі! Польшча напрыканцы 80-х чымсьці нагадвала Беларусь 2010-х. Магчыма, не самае элегантнае параўнанне, але агульныя рысы сапраўды маюцца. Вось глядзіце, 1976. Па краіне ідзе хваля забастовак чыста на эканамічнай тэме, як у нас з туніяцамі гэта было. У адказ рэпрэсіі людзей саджаюць, ім робяць так званыя калідоры ганьбы, а палякі з гумарам называлі іх сцежкамі здароўя. Сітуацыя такая, чалавека праганяюць паміж двух шыхтоў мусароў, і яны б'юць яго дубінкамі. Адрозненне ад звыклай, на жаль, звыклай сучаснаму беларусу карціны наступнае. Яно толькі ў колеры дубінак, там яны чамусьці былі светлымі. Тады ж з'явіліся атрады ЗОМО, АМАП, прасцей кажучы. Але большасці грамадства, як і ў нас, абсалютна ўсё роўна. Ну, стабільнасць, ну, жраць ёсць чаго, ну, жывём. Заводы будуюцца, брэжнеўкі растуць па гарадах, блокі, як тут дагэтуль кажуць. Паляк можа сабе нават дазволіць машыну сякую такую, а па телеку ён глядзіць 4 танкіста і сабаку, пасля чаго едзе на дзялку, лецішча, як у нас. Прыватная ўласнасць на зямлю маецца, татальную калгасную сістэму не ўводзілі, касцёл таксама пад корань ніхто не забараняе. Жытуха лепш, чым у СССР, але горш, чым на захадзе. Вось тут дакладна Беларусь 2010-х. Але важнае пытанне, адкуль грошы? І тут яшчэ адна паралель з макеевскімі гадамі ўлады Лукашэнкі, калі Захад вельмі шчодра інвеставаў у Беларусь. Ну, магчыма, не вельмі шчодра, але ў любым выпадку інвеставаў. Менавіта Захад крэдытаваў сацыялістычную Польшчу, як, дарэчы, і Румынію, у якой пасля расстраляюць Чаўшэску. Уплывовым людзям адтуль Захаду было карысна падкармліваць савецкіх сатэлітаў і падцягваць іх далей ад Масквы да сябе. Гданьскае ўзбярэжжа вельмі спецыфічны рэгіён. Акурат з новаатрыманых Польшчай пасля Другой сусветнай. Гэтая траціна пасля Другой сусветнай на траціну перасунулася на захад. Вільня, Горадня, Львоў засталіся ў СССР. Затое да яе прыраслі Гданьск, Вроцлав, Познань і да халеры ўсяго, што раней было нямецкім. На новых тэрыторыях, у тым ліку ў тым самым Гданьску, вялікая канцэнтрацыя рабочых. У тым ліку, выбачайце, што зноў у тым ліку, з заходняй Беларусі і Украіны, то бок рэпатрыянтаў. Такі сабе Вавілон з перасяленцаў першага пакалення. Гэтыя тысячы рабочых штодня працуюць у даволі цяжкіх умовах. Яны будуюць на сваіх судаверфях агромістыя такія караблі. Пасля стаюць у чэргах за жрачкай. Быў такі жарт, маўляў, чарга – гэта найкарацейшы шлях да камунізму. Пасля людзі п'юць піва, гавораць пра свае справы, ну і ганяюць сваю рэфлексію, таксама сваю незадавольнасць. Забастоўкі ў тым рэгіёнам былі і раней. Напрыклад, 70-й год. Гдыня і Гданьск не задаволены ростам коштаў. Рэакцыя, зразумела, жорсткая. У Гдыні адбыўся крывавы расстрэл людзей. Зразумела, былі, на жаль, загінулыя. 1979. Сітуацыя пагаршаецца. СССР лезе ў Афган. Бабак не дае. Дарэчы, у нас ёсць адмысловы выпуск пра Афган. Паглядзіце яго, калі не глядзелі. І падпішыцеся на канал. Нам будзе вельмі прыемна, таму што мы разумеем, што працуем не ў пустату, камусьці гэта патрэбна. Гэта сапраўды вельмі і вельмі натхняе і матывуе працягваць нашу дзейнасць. Карацей, настае час аддаваць заходнія крэдыты, маецца на ўвазе палякам аддаваць заходнія крэдыты, і ўзнікае эканамічны крызіс. Ну і вось, на судаверфі імя Леніна, сточня Гданьска, улетку 1980-го звальняюць Ганну Валентыновіч, якой і так нібыта быў час ісці на пенсію.
За яе упісваецца былы супрацоўнік той самай верфі Лех Валенса, якога звольнілі яшчэ раней, у 1976. Ён працаваў там электрыкам. У выніку рабочыя тупа зачыняюцца на судаверфі і абвяшчаюць забастоўку. Атрымліваецца такая сітуацыя. Яны, рабочыя, знаходзяцца ўнутры, вакол кола ментоў. Вакол яшчэ большае кола, гэта родныя, блізкія і неабыякавыя ім палякі. Сілавікі баяцца штурму, бо разумеюць, што воды Балтыйскага мора змяшаюцца з крывёю, вялікай яе колькасцю. Гэта была іскра. Пайшлі страйкі на іншых прадпрыемствах Польшчы. Людзі паўсюдна закладалі незалежныя прафсаюзы пад назовам «Салідарнасць», каб бараніць свае правы. Бо альтэрнатывай з'яўляліся дзяржаўныя прафсаюзы, такія ж, як і ў нас. Не для абароны правоў трудящихся, а тупа для кантроля ў выкананні дзяржавы. Валентыновіч, дарэчы, аднавілі на працы праз 2 тыдні, але ўсім ужо было пофіг, бо вырашняк пайшоў. Улады разгубіліся і на першым этапе нават зарэгістравалі салідарнасць. Калі ласка, рабіце, у нас жа тут дэмакратыя. Ну і далей быў больш чым год, які палякі называюць карнавалам дэмакратыі. Народ двіжаваў. Да прафсаюзаў далучылася пад 9 мільёнаў чалавек. Актыўнасць на піку, сходы, мітынгі, эйфарыя і чаканні. Улады нарэшце ачухаліся. Трэба ж нешта рабіць. У 1981 партыйным лідарам становіцца Войцех Ярузельскі. Палякі, калі быць да канца шчырым, яму збольшага рэспектавалі, бо чалавек са шляхецкай сям'і, вайсковы. Згубіў зрок падчас ссылкі ў глыбіню СССР. Апаліў сятчатку вока, таму часта на фотках ён прадстаўлены ў чорных акулярах і выглядае нібыта містер зло. Чалавек ваяваў у Другую сусветную, меў ордэн Віртуці Мілітары, то бок вышэйшую ўзнагароду. І палякі думалі, будзе норм чэл, але вельмі хутка перадумалі. План па ўтаймаванні польскіх пратэстаў рыхтаваўся адразу ж з 1980 года. Бо гэта варшаўскі блок, краіны-пратэктараты СССР. Москва не магла проста так сидзець і назіраць за сітуацыяй. Па плане у Польшы мела ўвайсці 15 савецкіх дывізіяў, 2 чэхаславацкія і 1 нямецкая з ГДР. Ярузельскі ведаў гэта і разумеў. Калі ўкраіну, якая памятае, прыўкрасна памятае перыяд 39-45 гадоў, уводзяць на танках маскалі і немцы, будзе вайна, сапраўдная вайна. Таму нібыта сам вырашыў увесці вайсковы стан, каб уратаваць Польшчу ад інтэрвенцыі і вайны, пра якую мы казалі. Але, зразумела, гэта яго версія. Тыпу, мы самі справімся. Ёсць, праўда, і іншая версія. Пра ўсё гэта ведалі ЗША, бо у ЦРУ зліў інфу афіцер польскага генштаба. Таму прэзідэнт Картер пазваніў Брежневу і спакойненька так папярэдзіў, што пацаны будуць наступствы. Акуратней. Інтэрвенцыі не адбылося, але адбыўся вайсковы стан у выкананні Ярузельскага, пра які ён сам абвясціў па телеку ў ноч з 12 на 13 снежня 1981 года. Вялікае пытанне, што гэта ўсё значыць? Адмена цывільнай улады, паўсюль кіруюць вайскоўцы і сілавікі. Каменданцкая гадзіна ад 22:00 да 6:00. Тэлефонная сувязь адключаная. Па вуліцах БТРы, блокпасты, людзі ў форме. І так не толькі ў вялікіх буйных гарадах па тыпу Варшавы, а паўсюль, ажно да малых гмінаў. Ва ўсім гэтым задзейнічана ажно 70 000 вайскоўцаў, 30 000 ментоў, і 1000 спецслужбістаў. Іх называлі СБ. Не СБ Беларусь сегодня, а вот спецслужбісты. У іх у складзе ёсць правакатары, партыйныя актывісты і гэтак далей. Вялікая колькасць дзеячоў салідарнасці былі інтэрнаванымі. Бо той самы карнавал дэмакраты, які доўжыцца 16 месяцаў, спрацаваў у горшы бок, таму што самыя актыўныя людзі сталі суперзаўважнымі. Да лета 1983 года праз інтэрнаванне прайшло каля 10 000 чалавекаў, рабочых, актывістаў, журналістаў і гэтак далей. Яшчэ адно важнае пытанне, што гэта, такое? Гэта такі спосаб ізаляцыі чалавека на невызначаны тэрмін. Да рашэння адпускаць, то бок без тэрміну. Колькі хочам, толькі і трымаем. Трымаць маглі там на нейкіх адасобленых аб'ектах,
Я памятаю, ёсць кіно пра Леха Валенцу, і там нібыта нейкі санаторый, нібыта нармалёва выглядае, але ўсё роўна абмежаванне волі. Але быў нават выпадак, калі для інтэрнавання выкарысталі корпус колішняга нямецкага концлагеру. Ну і вось, нягледзячы на тое, што пад канец 81-го года уведзены вайсковы стан, увесь 82 год ідуць нон-стоп пратэсты. У школах, універсітэтах, прадпрыемствах, на вуліцах. Адзін з найбольш жорсткіх кейсаў – штурм шахты Вуек пад Катавіцамі, дзе зачыніліся шахцёры. Яе штурмавалі танкамі і атрымалася, на жаль, мяса. 9 шахцёраў загінула, куча атрымала калецтвы, яшчэ вялікую колькасць людзей пасадзілі. Зразумела, былі пацярпелы і сярод сілавікоў. Ці вось яшчэ адзін красамоўны прыклад. Штурм вышэйшай школы пажарнікаў. Там будынак штурмавалі верталётамі з паветра. На жаль, зноў атрымалася мяса. На вуліцах народ разганялі вадамётамі, дубінкамі, газам. То бок яно прайшло па ўсім грамадстве. Пратэст, натуральна, усе народны. І адзін яшчэ з яскравых кейсаў, які мяне ўразіў. 10 гадоў атрымала бібліятэкарка марской школы ў Гдыні, якую службісты палічылі завадатаркай пратэстаў. Улада вырашыла зрабіць у грамадстве, так бы мовіць, зачыстку, прыбраць з дзяржпастоў тых, хто засвяціўся. Толькі ва ўніверсітэтах памянялі 24 рэктары, а 1500 выкладчыкаў звольнілі. Былі, зразумела, і дыпламаты, якія за мяжой ставалі на бок салідарнасці. Як і ў нас, сістэма найбольш сурова карала сваіх функцыянераў, якія перайшлі на бок народу. А так, большасць тэрмінаў, нібыта звычайным людзям, складала 3-4 гады. Лічыцца, што за час вайсковага стану загінула каля 50 чалавекаў, агулам да 1989 каля 90. Гэта без уліку тых, хто загінуў пры невысветленых абставінах ці наклаў на сябе рукі ўжо пасля вярбоўкі. Дарэчы, вярбавалі масава ад завадчан і студэнтаў да ксяндзоў. Ніводзін пратэст не можа заставацца ў гарачай стадыі доўгі час. Пад лета 83-го году актыўная іх частка нібыта скончылася. Дзяржава таксама стамілася, а функцыянеры рапартавалі, што ўсё мы задушылі, мы малайцы. 22 ліпеня вайсковы стан быў адменены. Дзяржава нават правяла амністыю, тыпу перагарнула старонку, то бок людзі выйшлі праз год-паўтара сядзення за кратамі. СБ пры гэтым не спыняла працу па вярбоўцы, інфільтрацыі, агентуры, супольнасцяў або схіленню да эміграцыі, тыпу грамадзяне. Дражэнечкі, валіце вы ў свае штаты, ФРГ, куды, хочаце, толькі каб вас тут не было. Усё гэта па тыпу і называлася нармалізацыя. Дарэчы, ва ўсіх грэхах, зразумела, улада вінаваціла замежных лялькаводаў. Тыпу, гэта крыжовы паход захаду супраць Польшчы. Ва ўсім вінаваты ФРГ, ЦРУ, Лондан і гэтак далей. Ну, вось тут, натуральна, сучасная Беларусь. Але надалей былі эксцэсы, скажем так, якія падпітвалі пратэст. Як гром сярод неба, забойства ксяндза Папялушкі. У Віслі восенню 1984 году вылавілі труп маладога чалавека. Аказалася, гэта ксёндз, які актыўна падтрымліваў салідарнасць. Ежы Папялушка праводзіў службы падчас акцыяў і на пахаваннях актывістаў. Маладога чалавека вербавалі, але ён адмовіўся. У выніку яго выкралі, катавалі люта і пазбавіліся трупа. Тупа кінулі ў раку. Да халеры ксяндзоў пры гэтым прымалі правіла гульні СБ. А гэты не зламаўся. Прычым па выніку ў 90-е у супрацы прызнаўся толькі адзін. Цікава, што Папялушка паходзіў з Падляшша, а яго бабуля нават з цяжкасцю гаварыла па-польску, бо этнічна беларуска, з мясцовых. Ну і гэтае забойства стала мега рэзанансным. Я разумею, што паралелі яны некарэктныя, але вось чамусьці думаецца пра Рамана Бондарэнка. Карацей, пратэст нікуды не дзеўся, хоць часам ужо і прымаў іншыя формы. Сам выдат, падпольнае радыё, маляванне на сценах лозунгаў, такая вось партызанка. Ну і галоўнае, тупа ігнор усяго дзяржаўна-камуністычнага. Дзяржава і грамадства проста разышліся ў розныя бакі, і партыя не магла нічога з гэтым зрабіць. Партыя бачыла салідарнасць як канкуруючую сабе структуру, а ў рэальнасці яна канкуравала з цэлым народам, як бы пафасна гэта не гучала. Далей чарговы віток эканамічнага крызісу, карткавая сістэма і лібералізацыя ў Маскве, бо там у 86 годзе здарыўся Міхаіл Гарбачоў. Польша і без таго была язвай на целе сацлагера, а тут вось гэтыя все новыя рэаліі. Урэшце, на пачатку 89 году камуністы даспелі да тэмы круглага стала з апазіцыяй. Канешне, все гэта был манёвр. Улады хацелі ўсіх надурыць, зрабіць від дэмакратыі і выбараў, а самім застацца пры ўладзе і яе захаваць.
Уводзілі пасаду прэзідэнта, выбраны сенат, але з квотамі, каб ад апазіцыі туды хер хто прайшоў. План быў, але план быў гаўно. Але нават гэтых 35% было дастаткова. У 89 годзе Салідарнасць на выбарах атрымала ты самыя 35% месцаў в Сенаце, максімум па квоце ўладаў. На першых выбарах прэзідэнта абіраў парламент. Таму выбралі Ярузельскага, але той пасля сам адмовіўся ад пасады. Ну і перамог Лех Валенса. Гісторыя ніколі не паўтараецца двойчы, таму паралелі з Беларусю часта не працуюць. Няхай усё нібыта і падобна, і хэпі-энда мы таксама хочам. Напрыклад, там у Польшчы мелася тэма прафсаюзаў і рабочы сапраўды быў сярэднестатыстычным палякам. Гэта сіла, сапраўдная сіла. У нас жа пры Лукашэнку так не было, не ёсць і ніколі не будзе. Важна таксама, што і аналага Лукашэнкі ў іх не было. Ярузельскі быў толькі тварам, а не адзінаасобным каралём сітуацыі. Усе рашэнні партыя прымала калектыўна, а значыць і дамовіцца з ёю было прасцей. А нават для Ярузельскага ўлада не была пытаннем жыцця і смерці. Ён, як я ўжо казаў раней, адмовіўся. Яго не забілі і не закрылі. І калі той на старасці ляжаў у лякарні, дык Валенса нават прыходзіў яго праведаць. Ці, вось яшчэ адзін прыклад, у Польшчы ніколі не было вайны зусім нацыянальным. Мовай, сцягам, гісторыяй. Гэта нонсенс для мясцовых людзей. Нельга сабе ўявіць, каб польскі мент называў бела-чырвоны сцяг анучай і падсцілаў яго ў аўтазаку на падлогу. То бок, нягледзячы на ўсю нянавісць, людзі па абодва бакі ўсё ж заставаліся палякамі. Магчыма, гэта і стрымала ад гарачай фазы грамадзянскай вайны. Таксама мы мусім сказаць пра каталіцкую веру, якая тут была вельмі і вельмі важна. І калі ўлады шлі на нейкія уступкі, дык яны дазволілі сюды візіт папы рымскага, што таксама ўзрушыла мясцовае грамадства працягваць сваю барацьбу. Ну і ўрэшце, палякі, праўду кажучы, вырваліся, калі Масква аслабела. Гэта важна. Яны малайцы, бо скарысталіся сваім вакном магчымасцяў. Каб не перабудова, Гарбачоў і крах савецкай сістэмы, невядома, як надоўга ўсё б гэта зацягнулася. Але з пазітыўнага гэта сапраўды прыклад доўгай рэвалюцыі, доўгатрывалых пратэстаў, якія ішлі мінімум цягам 80-89 году. А калі шрэі, то наогул з 1945-го. Апошні лірычны адступ і будзем скончваць. Уявіце сабе паляка годзе так у 1984-м. Натуральна, на яго вачах разварочваецца люты трындзец. Усё жывое ў краіне задаўлена. За папярэднія гады пасаджалі кучу людзей. А вялікая колькасць народу зваліла за мяжу. Агулам за 80-й аж на 1 мільён. На вуліцах толькі шэрасць і менты. Служба бяспекі выкрадае і забівае людзей. Звіслы толькі што дасталі закатаванага Ежы Папялушку. Ну, поўная безнадзёга. Усё нібыта, як і ў нас тут і цяпер. І плюс завязаны не толькі на сваіх мудакоў, але і на маскоўскіх. А там мускулы, браня вельмі крэпкая і, здаецца, срака будзе доўжыцца вечна. Але ўжо праз пару годзікаў лёд зрушыўся і з'явілася надзея на лепшае жыццё. Хацелася б думаць, што свабода, воля і народ заўсёды перамагаюць. Мне застаецца вам нагадаць, што мы канал «Загляне сонца». Таксама я хочу вам сказаць, што недаўна быў год нашаму каналу. І я вельмі ўдзячны ўсім вам, хто яго глядзіць, падтрымлівае, актыўнічае і каментуе. Калі вам падабаецца гэты канал ці іншыя прадукты маёй творчасці, напрыклад, канал «Жыццё Маліна», вы можаце падтрымаць мяне на сервісе Buy Me Coffee. Там у нас агульны гаманец з Сашам Івуліным, і мы прадаем там свой падкаст. Можна падпісацца на гэты падкаст ці зрабіць разовы донат, пачаставаць нас кавай, будзе вельмі і вельмі прыемна. Яшчэ раз я вас віншую з гэтым годам гэтага канала і прапаную беларусець разам. Пакуль.